У імя Отца и Сына и Духа Святого. Пан з вами. Сёння ўспамінаем у літургіі святую Агату, панну і мучаніцу. Ахвяра святой імшы складаецца за памерлага Івана Росліка, святая імша грыгарыянская. А каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны Боже, змілуйся над намі і прабач нам нашыя правіны, праз заступніцтва святой Агаты, якая падабалася Табе жыццём у чыстасці і мучаніцтвам за веру, праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Читание першага послання святого апостола Павла до Коринтянам. Поглядите, браты, на покликанье ваше. Не шмат сярод вас мудрых поводле тела, не шмат моцных, не шмат высокородных. Але Бог выбрал неразумное свету, ка посоромить мудрых, и слабое свету выбрал Бог, ка посоромить моцных, и безродное свету, и погарджанное, і тое, чаго няма, выбраў Бог, каб знішчыць існае, каб ніякае цела не выхвалялася перад Богом. Праз яго і вы існуеце ў Христе Езусе, які стаў для нас мудрасцю ад Бога, і справядлівасцю, і пасвячэннем, і адкупленнем, каб было, як напісана, хто хваліцца, няхай хваліцца ў Пану. Гэта Слово Божае. У руки Твои, Пане, отдаю я дух мой. У руки Твои, Пане, отдаю я дух мой. Будь для мяне каменнай цвярдыняй, домом прыстанішча, каб уратаваць мяне. Бо Ты моя скала і моя цвярдыня. Дзеля імя Твайго кіруй мною і вядзі мяне. У руки Твои, Пане, отдаю я дух мой. У руки Твои отдаю я дух мой. Ты меня откупил, Пане, Боже верный, веселюся и радуюся милосердности Твоей, бо глянул Ты на несчастье мое. У руки Твои, Пане, отдаю я дух мой. У Твоих руках дни мои, вызвали меня з рук ворогов моих и гонителев. Нехай светить обличчя Твое над слугою Твоим, збав меня у своей ласкавости. У руки Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Коли ганять вас за ім'я Христа, то ви щасливые, бо Дух Божий спочиває на вас. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. У той час Езус сказаў усім, калі хто хоча ісці за мною, няхай адрачэцца ад самога сябе, штодня бярэ крыж свой і ідзе за мною. Бо хто хоча ўратаваць жыццё сваё, загубіць яго, а хто загубіць жыццё сваё дзеля мяне, той уратуе яго.
Бо якая карысць чалавеку, калі ён здабудзе ўвесь свет, а сябе самога загубіць і пашкодзіць сабе? Хто ж будзе сароміцца маіх слоў, таго і сын чалавечы будзе сароміцца, калі прыйдзе ў славе сваёй Айца і святых анёлаў. Гэта слова Пана. Присядьте, калі ласка, на хвілінку. Сёння мы азначаем успамін святой Агаты. Хрысціянская традыцыя перадала нам веру ў тое, што святая Агата з'яўляецца асаблівай заступніцай перад Богам у небяспецы пажару. Мы звяртаемся праз заступніцтва святой Агаты, каб добры Бог захаваў нас ад стыхійных бедстваў. Возім гэты з сабой паблагаслаўлены, ці носім гэты паблагаслаўлены хлеб святой Агаты, каб таксама захоўваў нас Бог ад небяспек у часе падарожжа. Але варта не магічна падыходзіць да хлеба святой Агаты, што як гэты хлеб будзе з намі, то ўсё будзе добра. Варта яшчэ ў сэрцы мець жывую веру, гэтай верай жыць і выконваць Божую волю. А Божая воля ў тым, каб мы выконвалі запаведзі і каб мы ставілі не сябе ў цэнтр, а ставілі ў цэнтр нашага жыцця Пана Бога. А калі Бог будзе на першым месцы, то ўсё будзе на адпаведных месцах. Імша цэлебруецца сёння ў чырвоным літургічным колеры, таму што Агата была мучаніцай. Чырвоны колер крыві, і яна захавала веру ў самых неспрыяльных абставінах, калі пагражала ёй смерць, не адмовілася ад Хрыста. А мы часамі у дзеля нашай выгады асабістай, нават такой невялікай, адмаўляемся ад Хрыста ў такім сэнсе, што згаджаемся на нейкія нядобрыя учынкі. Таму просім сёння пра заступніцтва святой Агаты для нас вернасці Богу, асабліва ў неспрыяльных абставінах. Амен. Умацаваныя заступніцтвам святой Агаты, панны і мучаніцы, просім Хрыста за касцёл і свет. Молімся за святы касцёл, каб ён адважна бараніў права на жыццё кожнага зачатага дзіцяці. Цябе просім. Молімся, просячы Божага благаслаўлення, заступніцтва Маці Божай Айца Фабіяна, здароўя для Галіны Даманеўскай і дароў Духа Святога для лекараў. Цябе просім. Дзякуем Пану Богу за ўсе атрыманыя дары і ласкі праз заступніцтва Айца Фабіяна. Просім міласэрнага Бога благаслаўлення апекі Маці Божай для Віктара, яго сям'і з нагоды дня нараджэння. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі гэтай святой імшы за памерлага Івана Росліка, каб добры Бог прыняў яго ў сваё валадарства. Цябе просім. Молімся за працаўнікоў сродкаў масавай інфармацыі, каб яны ўмелі паказаць свету годнасць кожнай жанчыны. Цябе просім. Молімся за нас, прысутных на гэтай святой імшы, каб мы ўмелі шанаваць годнасць кожнага чалавека. Цябе просім. Божа, даўца ўсялякіх дабротаў, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы ўмелі дзякаваць Табе за ўсе атрыманыя ад Цябе дары. Праз Хрыста, Пана нашага.
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Усемагутны Боже, мы з радасцю прыносім Табе сённяшнюю ахвяру, ушановуючы пераможную смерць святой Агаты, а таксама праслаўляем Твае вялікія справы і дзякуем Табе за тое, што даў нам такую заступніцу ў небе. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вамі, угору сэрцы, падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча усемагутны вечны Божа. Ты праз мучаніцтва святой Агаты паказаў цуды сваёй ласкі, бо яна, наследуючы Хрыста, уславіла Тваё імя, праліўшы кроў за веру. Па Тваёй волі моц выяўляецца ў слабасці, Ты ўмацоўваеш слабых людзей, каб яны сведчылі аб веры праз Хрыста нашага Пана. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, а разам з імі усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай пра слугу Твайго Івана, якога Ты паклікаў да сябе з гэтага свету. Дазволь яму, які стаў праз хрост падобным у смерці да Твайго Сына, таксама ўдзельнічаць у яго ўваскрасенні. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі,
якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, вся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Атрымалі мы Духа Святога, які нас учыніў Божымі дзецьмі, таму поўнай удзячнасці асмельваемся казаць: Ойча наш. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашы, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце ближнему знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру ягоную. Няхай ягня, якое пасярод трону, прывядзе да крыніцаў вады жывой.
зараз и навек. Молимся. Милосердный Боже, сярод усіх святых Ты асабліва адзначыў святую Агату і ўсклаў на яе вянок чысціні і вянец мучаніцтва. Праз моц гэтага сакраменту учыні, каб мы мужна пераадольваючы спакусы, дасягнулі нябеснай славы. Праз Христа, Пана нашага. Зараз адбудзецца благаслаўленне хлеба і вады ў гонар святой Агаты. Пане Єзу Христе, Сине Бога Живого, Ти хліб, який зійшов з неба, дякуємо Тобі за дар. Шумно тут. Зараз подоставайте, та я ще раз помолимся. Хтось там цілий слоїк узяв трьохлітровий. Пане Єзу Христе, Сине Бога Живого, Ти хліб, який зійшов з неба, дякуємо Тобі за дар хліба і води, які тепер благословляємо у гонор святої Агати, Пани і мучениці. Учини, каб яе заступніцтва обороняла нас і наші доми від небезпеки пожару і інших бедстваў і аднаўляла ў нас веру ў Твою опеку, якой Ты атуляеш кожнага чалавека, які жывеш і валадарыш праз усе векі вечныя. Святый Архангеле Михаиле,
Пан з вами. Нехай вас благословить и стероже всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокою Христа.